Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашым паважаным гостем, палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фрыдманам. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте пачнем, можа быть, с далёкіх таких краёў. Давайте пачнем с Ірана і войны, ці там военной операции, як там называе Трамп, адбываецца у Іране у апошнія дні. Прычым гэта ўжо дзякуючы таким кропкавым ударам ізраільскай арміі былі знішчаныя некалькі знакавых асобаў іранской сістэмы, скажем так. І як вы лічыце, ўсё ж таки зараз вы будете адказваць, як кажуць, за ўвесь Ізраіль і за яго ваеншчыну, ўсё ж таки да чаго гэтыя вось знішчэнні, гэтыя ліквідацыі, як это называюць, могуць прывесці? Таму что да, знакавыя асобы, што адзін, што другі, я каб не памыліцца і імёны называць не буду, но усе чыталі. З іншага боку, ведаючы, якая сістэма пабудаваная ў Іране, як яна працуе, як яна дзейнічае, ці гэтыя ліквідацыі прывядуць да таго, што сістэма гэтая зможа быць неяк так пахіснуцца, ці абрынуцца, ці наадварот, як я чытаў у некаторых каментарах, гэтыя людзі, яны, конечно, былі у пэўным сэнсе таксама такія не спыняліся ні перад чым, скажем так, але што зараз на іх месца прыйдуць увогуле без тармазоў, апантаныя ідэі адпомсціць, і чаго цяпер чакаць можна, невядома. Так вось, сыходзячы з таго, якая пабудаваная сістэма там, як яна дзейнічае, як яна функцыянуе, чаго чакаць? Ну, я б сказаў так, што гэтыя акцыі яны могуць паслабіць тую сістэму, могуць, гэта не факт, конечно, што яны паслабяць, але такі патэнцыял, ён з майго пункта гледжання прысутнічае. Конечно, гэтыя фігуры будуць заменены, на месца адных прыйдуць іншыя, тым больш што пэўны пул кандыдатаў ён ёсць, і гэта зразумела. Чаму адбыліся гэтыя акцыі знішчэння, яны будуць працягвацца? Ну, гэта тыя людзі, якія з пункту гледжання Злучаных Штатаў і Ізраіля не выкарысталі свой шанец. Што тычыцца Алі Ларальджані, які фактычна узначальваў так званы, калі не памыляюсь, ён называецца ў Іране вышэйшы савет бяспекі, і фактычна гэта чалавек, які кіраваў Іранам апошнім часам, яшчэ ў тыя часы, калі быў жывы Алі Хаміней, і да апошняга. Ну, гэта чалавек, з якім відавочна Злучаныя Штаты меркавалі, альбо прынамсі не выключалі, што з ім можна дамовіцца, нягледзячы на тое, што гэта чалавек жорсткі, безумоўна, у сваім сэнсе таленавіты, але жорсткі і вельмі жорсткі. Менавіта гэта ён і адказвае па той інфармацыі, якая ёсць, адказваў за забойствы, якія былі на пачатку году, за вось тыя, як іранскае кіраўніцтва расправілася з пратэстамі. Тым не менш, калі стала зразумела, што дамовіцца з Ларальджані не атрымаецца, было зроблена то, што было зроблена, і гэтыя акцыі знішчэння, кропачнае знішчэнне, яны працягнуцца. Хто прыйдзе на месца гэтых людзей? Гэта могуць быць, канешне, людзі больш радыкальныя. Але нават калі яны будуць больш радыкальнымі, гэта не значыць, што яны будуць больш таленавітымі і больш здольнымі за Ларальджані. Вось у гэтым, мне падаецца, ёсць сэнс. Пытанне не ў тым, што вось выключылі, умоўна кажучы, Ларальджані і сістэма пасыпляцца. Не, ну невідавочна гэтага не адбудзецца. Але хто сказаў, што той чалавек, які прыйдзе на яго месца, што ён зможа адыгрываць менавіта такую ролю, што ён зможа наладзіць тыя ж самыя кантакты з Расіяй, з Кітаем, што ён будзе карыстацца той жа самай павагай у гэтым сілавым апараце. То бок, чым больш людзей у рэшце рэшт знікае з гэтай сістэмы, тым большая верагоднасць, што якасць працы гэтай сістэмы зменшыцца. Вось менавіта на гэта разлічваюць ізраільцяне і амерыканцы. Гэта канцэпцыя, і гэта не факт таксама, што вось гэтым разам атрымаецца
вось падчас гэтай военной аперацыі знішчыць гэты рэжым. Пакуль ён выглядае досыць маналітна і досыць упэўнена пачувае сябе. Але ізноў жа тут з такімі рэжымамі трэба ацэньваць іх трываласць вельмі асцярожна. Магчыма, праз нейкі час, калі тыя людзі, якія вось зараз замяшчаюць ладжані і астатні, калі яны пачуць нешта рабіць, і калі мы побачым, наколькі яны здольныя, магчыма, не здольныя, і гэта можа паслабіць гэтую сістэму і палепшыць шанс на тое, што ў нейкай перспектыве ў Іране становішча зменіцца. Стратэгія відавочная, вынішчаюцца топавыя функцыянеры, якія не жадалі ісці на нейкі кампраміс са Злучанымі Штатамі і з Ізраілем, асабліва са Злучанымі Штатамі, і таксама ідзе удар па сілавым структурам рэжыма. То бок відавочна, ён у гэтым сэнсе пасля таго, як скончыцца вайна, калі б яна не скончылася, ён будзе выглядаць больш слабым, чым ён выглядаў да вайны. Ну, гэта, канешне, аўтаматычна не значыць, што гэты рэжым атрымае вось такі смяротны удар, ужо не вытрымае. Але слабым ён кожны дзень гэтай вайны ён робіць гэты рэжым усё больш і больш слабым. Гэта відавочна. Давайте тады як працяг, ўсё ж таки, ну, афіцыйна у гэтую военную аперацыю уцягнуты, удзельнічаюць ёй Ізраіль і ЗША. Так, там часам, можа быць, з час ад часу адказваюць на агонь іншыя краіны, але зварот Трампа да НАТО, каб яно далучылася, прынамсі, не да вайны, але да абароны Армузскага праліва. И НАТО как-то сказала, это не наша война. А Трампу отказ сказал, не вельмі-то и трэба было вообще-то, я просто спросить. И гэтак далей. Але что гэта показывае и якія пагрозы ці не узнікаюць у адносінах паміж ЗША и НАТО увогуле? Ну и як вы ацэньваеце гэтую ситуацию? Я думаю, что тут мы павінны адрозніваць паміж піяр-крокамі з аднаго боку і з рэальнай палітыкай. У НАТО ёсць вядомы механізм, калі адна краіна звяртаецца да астатніх, каб яны прыйшлі на дапамогу. Гэты механізм, ён, напрыклад, быў задзейнічаны ў 2001 годзе. Калі быў удар шэраг тэрарыстычных актаў супраць Злучаных Штатаў, 11 верасня, безумоўна, вядомая гісторыя, ну і Злучаныя Штаты вырашылі распачаць военную аперацыю ў Афганістане, і яны накіравалі адпаведныя запыты іншым краінам НАТО, і шэраг краінаў НАТО сапраўды падтрымалі Злучаныя Штаты ў гэтай аперацыі, нават даслалі уласныя войскі, там тая ж, напрыклад, Германія або Великабрытанія, якія актыўна удзельнічалі ў гэтай вайсковай аперацыі ў Афганістане. Так яно было ў 2001 годзе, вось так працуе гэты механізм. Што мы ведаем на дадзены момант? Быў зварот Дональда Трампа да краінаў НАТО, але не было нейкіх афіцыйных запытанняў. Пакуль няма інфармацыі пра тое, што Злучаныя Штаты звярнуліся з афіцыйным запытаннем да розных краінаў НАТО і увогуле да ўсіх, хто знаходзіцца ў НАТО, каб яны паўдзельнічалі у нейкім чынам у гэтай аперацыі. То бок была вось такая заява Трампа, досыць гучная, ён апісвае гэта сёння як тэст. Ну, магчыма, гэта і быў з ягонага пункта гледжання пэўны тэст, каб проста паглядзець, як еўрапейцы на гэта адрэагуюць. Рэакцыя была адпаведная, нехта паспяшаўся і сказаў, ну не, ніякім разе мы удзельнічаць у гэтым не будзем, гэта не наша вайсковая аперацыя, гэта не наша вайна, некаторыя сказалі нават, што гэта нас увогуле не датычыцца, іншыя прадэманстравалі увогуле гатоўнасць, ведаючы, напэўна, разумеючы, што нічога амерыканцы ад іх патрабаваць не будуць, яны проста вырашылі, тыя ж краіны Балтыі, напрыклад, Эстонія, вось яскравы прыклад, ну зразумела, што у выпадку Армузскага праліва чакаць нечага асаблівага ад Эстоніі нейкай такой дапамогі не выпадае. Але яны прадэманстравалі сігнал, што яны гатовыя падтрымаць Злучаныя Штаты. І ў гэтым сэнсе гэта пазіцыя абсалютна разумная. Ведаеш, што нічога патрабаваць не будуць, але лаяльнасць ты сваю прадэманстраваў, бо ведаеш, разумееш, што бяспека у тваёй краіне шмат у чым залежыць ад падтрымкі Злучаных Штатаў. Вось. Што тычыцца іншых
краінах, ну яны, мне падаецца, паспяшаліся. Можна было б адрэагаваць з еўрапейскага пункту гледжання, ну так больш стрымана, лагодна, асцярожна. Але чаму, напрыклад, тая ж Францыя, Германія, Італія і іншыя так рашуча пачалі адмаўляцца? Ну, пачалі адмаўляцца таму, што яны ведаюць, урады гэтых краінаў ведаюць грамадскую думку у сваёй краіне, у сваіх краінах, ведаюць, што насельніцтву ні ў Германії, ні ў Францыі, ні ў Італіі гэта вайна не падабаецца, што удзельнічаць у гэтай вайне людзі не жадаюць. Ну і адпаведна, калі ты станеш на бок непапулярнай ваеннай аперацыі і вельмі непапулярнага ў Еўропе амерыканскага прэзідэнта, ну гэта можа толькі пагоршыць твою сітуацыю, твою пазіцыю. Ну вось таму і была такая рэакцыя публічная, нават досыць жорсткая. Трамп паказаў, што ён разумее, што вось ён іншага ад гэтых еўрапейцаў і не чакаў. Але калі мы ўсё ж такі зробім, так бы мовіць, паспрабуем зазірнуць за кулісы і паглядзець, што там адбываецца, так нічога радыкальнага не адбылося. Ну хіба што Францыя альбо Германія, асабліва Германія ў гэтым сэнсе цікавая, забараніла Злучаным Штатам выкарыстоўваць сваю тэрыторыю альбо робіць нейкія перашкоды супраць амерыканскіх ваенных базаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі той жа Германіі і выкарыстоўваюцца Злучанымі Штатамі ў гэтай аперацыі. Не, нічога не робіцца. Усе зрабілі так, як найлепшым было б для грамадскай думкі. А насамрэч істотна, пакуль прынамсі істотна, стасункі не пагоршыліся. Усё ж такі, калі б я быў на месцы тых людзей, якія Трампу адказвалі, я б рабіў гэта больш асцярожна. І тут хочаш, не хочаш, тут трэба весці сябе асцярожна. Калі ты так залежыш ад Злучаных Штатаў, як залежаць еўрапейскія краіны, калі ты хочаш мець падтрымку Злучаных Штатаў, напрыклад, ва Ўкраіне, каб яны не сышлі, не сказалі, гэта ваша еўрапейская справа, неяк ужо далей без нас, вы нам не дапамаглі з Іранам, мы не будзем вам дапамагаць з Украінай. Калі ты разумееш, што гэтыя Злучаныя Штаты так патрэбныя, што ты не ў стане гарантаваць сваю бяспеку без дапамогі Злучаных Штатаў, і калі ты ведаеш, хто знаходзіцца на чале Злучаных Штатаў, якія асаблівасці паводзінаў гэтага чалавека, ну, можа, мае сэнс весці сябе больш асцярожна, бо хто яго ведае. Трамп, ён такі чалавек, ён не забывае, хто яму што зрабіў. Можа прыйсці такі момант, вельмі непрыемны момант для еўрапейцаў, калі Трамп выйдзе менавіта з гэтым аргументам і скажа, вось тады, у часы вайны ў Іране, вы не дапамаглі, вы адразу адмовіліся, вы адразу сказалі, што гэта не ваша вайна. Ну, сапраўды, для еўрапейцаў гэта не еўрапейская вайна. Еўрапейцаў да ўдзелу ў гэтай вайны з самага пачатку не запрашалі, з імі планы гэтай вайны не абмяркоўвалі і не абмяркоўваюць. Трамп проста жадае паказаць сваю моц і выкарыстаць, я думаю, пераважна на словах еўрапейцаў. Но я спадзяюся, што ніколі не будзе той сітуацыі, калі нешта такое непрыемнае адбудзецца ў Еўропе, напрыклад, агрэсія той жа Расіі супраць ад той ці іншай еўрапейскай краіны, і калі еўрапейскія партнёры Злучаных Штатаў звернуцца да прэзідэнта Трампа, магчыма, і да іншага прэзідэнта, які будзе ў гэты момант знаходзіцца ва ўладзе ў Злучаных Штатах, што яны пачуюць менавіта вось такі адказ. Калі мы да вас звярталіся у 26-м годзе, вы нам у дапамозе адмовіліся. Ну, выбачайце, а сёння у нас няма жадання вам дапамагаць. Спадзяюся, што такога моманта не будзе. І ў гэтай сітуацыі ці атрымаецца неяк згладзіць, умоўна кажучы, сітуацыю, ці правільна вядзе сваю пазіцыю прэзідэнт Фінляндыі Александр Ступ. Вось палітыка піша, што Ступ прапанаваў такую ідэю, што Еўропа можа прапанаваць ЗША ваенную падтрымку для забеспячэння бяспекі Армузскага праліва у абмен на больш рашучую падтрымку Вашынгтонам Украіны для дасягнення больш прыймальнага мірнага пагаднення з Расіяй. Ён, праўда, потым кажа: я не пітаю ілюзій адносна таго, хто можа пераканаць прэзідэнта Трампа хоць у чым-небудзь. Калі мне удасца данесці да яго хаця б адну з 10 ідэй па Украіне, я буду лічыць гэта поспехам.
Але вот гэтая подача, так бы мовіць, ступа, наколькі яна правільная, наколькі яна будзе адпавядае моманту і будзе пачутая? З майго пункту гледжання абсолютно разумная і рэалістычная. Ну як бы как сітуацыя як бы не была, як вы не ставіліся до гэтай войны. І канешне там ёсць шэраг пытанняў, асабліва што тычыцца міжнароднага права абараняць гэтую вайну, калі зыходзіш з прынцыпаў міжнароднага права, ну сапраўды вельмі складана, напэўна, амаль немагчыма. Але калі ты жадаеш нешта ўсё ж таки ад амерыканцаў атрымліваць, калі ты жадаеш не ісці на прынцыпы і казаць, ну вось не, з такімі мы больш не супрацоўнічаем, калі ты жадаеш мець роўныя партнёрскія, нават сяброўскія адносіны са Злучанымі Штатамі і карыстацца падтрымкай Злучаных Штатаў, ну ты павінен весці сябе таксама прагматычна. Гульня на прынцыпах, яна ў гэтым сэнсе не дапамагае. Ты можаш, канешне, застацца ў баку і сказаць, вось мы з гэтай вайной нічога супольнага не маем і не жадаем мець. Але калі ты паводзіш сябе такім чынам, ну у цябе могуць узнікнуць праблемы ў будучым у стасунках са Злучанымі Штатамі. Калі ты настолькі залежны ад Злучаных Штатаў, як залежная сёння Еўропа, ну гэта не вельмі разумна так сябе паводзіць. Прапанова Стуба, яна цалкам слушная. Ён разумее логіку Дональда Трампа, ну ён увогуле адзін з тых еўрапейцаў, які, напэўна, найлепш разумеюць Трампа, нездарма ж ён і нават нейкія сяброўскія адносіны з Трампам падтрымлівае. Яны разам там гуляюць у гольф, Трамп яго запрашае да ўдзелу ў розных фарматах, нягледзячы на тое, што вось такой важнай ролі ў военным сэнсе, да і ў палітычным сэнсе Фінляндыя у еўразвязе і ўвогуле ў Еўропе не адыгрывае. Але вось Стубу у яго атрымалася гэтыя асабістыя стасункі з Трампам зрабіць сваім палітычным капіталам, і гэта падвышае, безумоўна, падвышае вагу, палітычную вагу Фінляндыі у гэтым кантэксце. Фактычна, калі пераводзіць словы Стуба такія прыгожа сказаныя на мову Трампа, ён прапаноўвае сделку. Гэта тое, што Трамп выдатна разумее. Мы дапаможам Злучаным Штатам на іранскім напрамку і чакаем, што Злучаныя Штаты зробяць больш, ну хіба ж хаця б не менш, чым тое, што яны ўжо зробяць на украінскім напрамку. Гэта Трамп разумее. Вось гэта ён выдатна разумее. Нават я прыклад прывёў бы з іншага боку. Тыя разважанні, якія Трампа ідуць наконт падтрымкі Ірана з боку Расіі. Вось калі ему гэтае пытанне задаецца, што ён кажа, ну ўсё лагічна, у нас парытэт пэўны. Мы падтрымліваем Украіну, мы рабілі для Украіны гэта і гэта, ну і лагічна, што Расія з свайго боку робіць нешта для Ірана. Галоўнае, каб Расія, ну гэта я ўжо дадаю, так бы мовіць, напэўна, тое, што з майго пункту гледжання думае Трамп, каб Расія пэўныя чырвоныя рысы не перайшла. Ну, я думаю, што яны ў Маскве і так усё выдатна разумеюць. Яны жадаюць, яны і дапамагаюць Ірану, але ў іх ёсць пэўныя межы, якія яны пераходзіць не жадаюць, каб не пагаршаць стасункі, кардынальна не пагаршаць стасункі са Злучанымі Штатамі. Так што, падсумоўваючы, калі б такая прапанова з боку еўрапейцаў паступіла, тое, што кажа Стуб, калі б яны выйшлі з такой прапановай, гэта было б карысна. Гэта было куды больш карысна, чым розныя еўрапейскія краіны, калі там выходзяць розныя лідары і кажуць, мы не ўдзельнічаем. Ну так, калі так падыходзіць да гэтага з пункту гледжання інтарэсаў сённяшніх, гэта можа павысіць рэйтынгі. Гэта можа дапамагчы перамагчы на нейкіх рэгіянальных выбарах, бо кажуць менавіта тое, што хоча чуць еўрапейская аўдыторыя. Калі глядзець на гэтую гісторыю сярэднетэрмінова і доўгатэрмінова, то гэта не карысныя заявы. Ну, вось Стуб звяртае ўвагу на тое, што зараз тое, што адбываецца ў Іране і вакол яго, адцягвае не толькі ўвагу ЗША найперш да Ірана, але адцягвае рэсурсы, якія маглі бы быць скарыстаныя ва ўкраіне, тыя ж самыя ракеты для Пэтрыот, там іншае ўзбраенне і гэтак далей. Ён звяртае на гэта ўвагу. Тое ж самае вось зараз сказаў у сваім апошнім інтэрв'ю Владзімір Зеленскі. Ён казаў, што ў яго дрэнныя прадчуванні з-за таго, што увага
перацягваецца да Ірана ад Украіны, найперш таксама з боку ЗША. У гэтай сітуацыі, калі мы бачым перацягненне гэтай увагі, што Трамп менш увагі зараз надае не толькі перамовам гэтым трохбаковым Украіна, Расія, ЗША, але і ўвогуле вайне ва Ўкраіне, аддаючы перавагу вось менавіта вырашэнню з іранскага гэтай сітуацыі, ці не ёсць перасцярогі, што там пішуць, можа быць, ваенныя аналітыкі, там іншае, што Путін пры судзейнічанні там с Лукашэнкі скарыстаюцца дадзенай сітуацыяй і не толькі ва Ўкраіне, а можа быць і там у дачыненні да краінаў Еўрасаюза, там ці краінаў Балтыі, ці Польшчы і гэтак далей, скарыстаўшыся хай без, як говорится, дазволу, але хто яго зараз пытаецца у Лукашэнкі таго дазволу, тэрыторыі Беларусі для гэтага? Зеленскі ступ, яны відавочна маюць рацыю, бо ў тым, што зараз адбываецца, для Расіі ёсць пэўны шанец. Увогуле, першая магчымасць, ёй яны ўжо скарысталіся і скарыстаюцца, яны зарабляюць. Яны зарабляюць дадатковыя грошы, таму што кошты на нафту подвышаюцца, і гэта дадатковыя прыбыткі для расійскай военной эканомікі. Тут усё зразумела, гэта першы момант. Другі момант, гэта адмена санкцый, якая адбылася. Ну добра, гэта толькі на пэўны тэрмін, пакуль ідзе гэтая вайна, але хто ведае, Путін-то паспрабуе скарыстацца сітуацыяй і сваімі стасункамі з Трампа, каб гэтыя санкцыі не вярнуліся. Так што ў гэтым сэнсе Расія відавочна зарабляе, і гэта на карысць Расіі. Іншы момант тое, што павялічваюцца супярэчнасці, абвастраюцца супярэчнасці паміж еўрапейцамі і амерыканцамі ў ацэнках гэтай вайны, у ролі, значэнні гэтай вайны, гэта таксама на карысць Расіі. Чым глыбей гэтыя канфлікты, тым больш верагоднасць, што падтрымка Украіны з боку Злучаных Штатаў можа знізіцца, што Злучаныя Штаты ў пэўны момант скажуць: усё, далей без нас, ужо нейкім чынам хай еўрапейцы гэта самі робяць. То бок гэта ў гэтым таксама ёсць шанец. Акрамя таго, ёсць патэнцыял і зараз, што тычыцца Ірана і што тычыцца баявых дзеянняў у Ліване, якія ідуць, для Расіі ёсць патэнцыял для новага, сур'ёзнага, вялікага міграцыйнага крызісу. Тое, што пакуль людзі з Лівана і Ірана не спрабуюць, у іх не атрымліваецца патрапіць у Еўропу, гэта звязана не з тым, што яны не жадаюць, гэта звязана з тым пераважна, што межы зачынены і што яны іх і вельмі жорстка кантралююць. Калі б такая магчымасць была, калі б межы былі адчынены, ну дык магчыма ўжо гэты поток накіраваўся бы даўно у еўрапейскім напрамку. У Расіі выдатна ведаюць, што новыя міграцыйныя крызісы, яны яшчэ больш будуць абвастраць супярэчнасці ў Еўропе. Ну і, канешне, эканамічна гэты крызіс таксама не ідзе на карысць Еўропы. Еўропа ад гэтых коштаў на нафту, ад блакады Армузскага праліву Еўропа толькі праігрывае. Так што ўсё гэта, увесь гэты кантэкст гуляе на карысць Расіі. Саблазн пакуса скарыстацца гэтай сітуацыі, я ўпэўнены, што яна ў Расіі прысутнічае. Тут іншае пытанне не ў тым, што ёсць спакуса альбо я няма, спакуса ёсць. Пытанне ў тым, ці ёсць магчымасці, ці расійская армія знаходзіцца ў тым стане, каб нешта яшчэ паспрабаваць. Мы ж бачым, што пакуль у іх асабліва не атрымліваецца нічога сур'ёзнага і на украінскім напрамку. Наадварот, калі паглядзець на украінскія дадзеныя, то апошнія тыдні яны былі ў пэўным сэнсе нават паспяховымі. Ну, не скажем, не паспяховымі, але больш паспяховымі для Украіны. Пакуль не выглядае так, што Расія зараз і зарабляе, і тыя магчымасці, якія для Расіі адчыніліся, што яна зможа гэтым скарыстацца. Ну тут іншае пытанне, колькі ўсё яшчэ будзе працягвацца. І Расія зацікаўлена, канешне, зацікаўлена ў тым, каб вайна працягвалася як мага далей, каб сітуацыя толькі абвастралася, каб амерыканцы выдаткоўвалі ўсё большыя і большыя рэсурсы на гэтую кампанію. Гэта ўсё цалкам у інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Калі будзе выглядаць так, што вайна зацягнецца не на тыдні, а зацягнецца на месяцы,
то спакуса скарыстацца сітуацыяй для России толькі павялічваецца. Пока для іх это такога кшталту полигон. Яны сочаць, як разгортваюцца стасункі паміж Еўропай і Злучанымі Штатамі, якая эканамічная сітуацыя ў Еўропе, то бок яны за гэтым назіраюць. Ці паспрабуюць скарыстацца, пакуль не выглядае, што паспрабуюць скарыстацца. І акрамя таго, такога кшталту кампаніі, яны ж, калі нават вярнуцца до 24-го, 22-го, ну гэта ж не за один месяц і не за 2 тыдні гэта робіцца. Такую кампанію, новую кампанію трэба падрыхтаваць, на гэта трэба выдаткаваць час, пакуль не выглядае, каб яны рыхтавалі нешта з тэрыторыі Беларусі. Ну а калі ўзяць Лукашэнку, у яго тут роля відавочна маргінальная. Калі Расія палічыць патрэбным нешта з тэрыторыі Беларусі зрабіць, то яна гэта зробіць. Ну пакуль гэта так не выглядае. І спадзяюся, што так застанецца. Давайте да іншага, можа быть, больш шчыльна да беларускай тэмы. Днямі адбылася сустрэча лукашэнкаўскага прэм'ера Турчына з літоўскімі перавозчыкамі, дзе абмяркоўвалася пытанне вось гэтых фураў, якія цалкам бандыцкім нейкім метадам былі затрыманыя ў Беларусі, стаяць на паркоўках, і пытанне іх вяртання. Потым выйшаў намеснік кіраўніка МЗС Сакрэта, дзе ўзняў тэму, ну і тых же самых фур каментаваў, і гэтых шарыкаў з кантрабандай, бо напярэдадні таксама з-за іх і віленскі аэрапорт зачыняўся і все астатняе, і пачаў расказваць, што там чамусьці у Літве гэта успрымаюць як гібридную агрэсію, а гэта насамрэч нішто іншае як звычайная памежная кантрабанда, і трэба з гэтым вось змагацца с абодвух бакоў, а не тут палітычныя нейкія чыннікі да ўсяго гэтага прымазваць. Адпаведна, з'явіліся такое відавочная выснова, што гэта ўсё робіцца менавіта зараз, хоць гэтыя перавозчыкі звярнуліся з просьбай пра сустрэчу да Лукашэнкі даўным-даўно. Зараз гэта ўсё і праз перавозчыкамі сустрэліся, прагаварылі, якія мы тут добрыя і хочам вырашыць гэтае пытанне без гвалту, і гэтая тэма шароў, якая таксама ўспрымаецца Украінай як нацыянальная пагроза, і гэтак далей, напярэдадні прыезда Коўла, каб паказаць яму: паглядзі, дзядзюшка Коул, мы тут вось спрабуем вырашыць пытанні па-мірнаму з нашымі суседзямі, з літоўцамі. Зразумела, ну как бы лагічныя высновы. І тут з'яўляецца інфармацыя пра затрыманне жонкі Міколы Статкевіча Марыны Адамович. Да яе не дапытывалі нават, а просто пратрымалі дзесьці там у пастарунку 4 гадзіны, потым адпусцілі. Але было відавочна, што пра гэта затрыманне стане вядома, што пра яго паўсюль напішуць, што пра гэта будуць усе гучна заяўляць, што затрымалі жонку Статкевіча. І таксама нібыта вось вот табе напярэдадні прыезда Коула, вось за дзень да абяцанага прыезда гэтага Коула. І тут разуменне, Мікола Статкевіч напісаў: зараз как бы спрабуем разабрацца ці вызначыцца, што гэта было. Вось на ваш погляд, што гэта было? Давайте тогда с перавозчыкаў пачнем, каб лагічна было. Да, я таксама лічу, што гэта, так бы мовіць, такі крок перад візітам Коула, каб можна было прадэманстраваць, каб даць аргумент: вось глядзіце, мы спрабуем вырашаць гэтыя праблемы, гэта праблемы цалкам вырашальныя, патлумачце гэтым літоўцам, каб яны з намі паразмаўлялі. Каб яны з намі паразмаўлялі, каб яны выйшлі на кантакт, каб паднялі ўзровень стасункаў, і вось мы паспрабуем ужо нейкім чынам гэтыя праблемы рашыць. Вось гэта тут справа цалкам відавочная, як мне падаецца. Што тычыцца жонкі Статкевіча Марыны Адамович, калі не памыляюсь, так? То тут мне падаецца, што гэта больш такая лакальная гісторыя. Яны тут асабліва не разважаюць пра тое, ці заўважыць гэта Коул. Ну, зразумела, заўважыць, але гэта, я не думаю, што гэта нейкім чынам павінна ўплываць на амерыканска-беларускія стасункі, бо зноў жа яны нікаго ў рэшце рэшт не затрымалі. Гэта першы момант. А другі момант, там жа ідзе гаворка
пра тых людзей, якія знаходзяцца за кратамі. Вось гэта ж асноўная тэма, якая абмяркоўваецца. Мяркую, што затрыманне спадарня Адамович гэта такі пэўны сігнал незадаволенасці тымі тэкстамі, якія выйшлі ў тэлеграм-канале Статкевіча, бо вярнуць самого Статкевіча за краты і зрабіць нешта супраць Статкевіча, ну, ў сённяшніх умовах гэта, напэўна, нават па меркам гэтага рэжыма занадта, але вось даслаць Статкевічу сігнал, што калі там будуць з'яўляцца нейкія тэксты, якія не падабаюцца, альбо будуць выказвацца меркаванні, то бок могуць быць вельмі непрыемныя рэчы не ў адносінах да яго самого, а ў гэтым выпадку ў адносінах да яго жонцы. Вось яны даслалі такі месседж, так бы мовіць, вось мы вам, можа, і адкрыта яны гэта казалі, калі не адкрыта казалі, то гэта тое, напэўна, што яны хацелі, каб зразумелі, каб ужо Статкевич сам вырашаў, што ён будзе рабіць далей, будзе нешта публікаваць альбо не будзе публікаваць. А яшчэ акрамя гэтага, гэта важны сігнал для рэжыма менавіта ў кантэксце візіта Коула таксама, каб паказаць сваю рашучасць, бо кожны раз, калі пачынаюцца нейкія размовы пра кантакты з амерыканцамі, пра перамовы, узнікае вельмі непрыемны наратыў для лукашэнкаўцаў. Гэта наратыў на тое, што вось прыехалі амерыканцы, яны будуць ціснуць, і вось яны на яго націснуць, і ён вымушаны будзе зрабіць тое. Кожны раз, калі прыязджаюць амерыканцы, і яму прыходзіцца ісці на непрыемныя для яго крокі, а я ўпэўнены, што вызваленне кожнага палітвязня, знакамітага, незнакамітага, любога чалавека з кантэксту 20-го году, з кантэксту пратэснай актыўнасці, гэта для Лукашэнкі непрыемна. Ён бы не жадаў гэта зрабіць. І каб вось гэта нейкім чынам кампенсаваць і паказаць, што вось я па-ранейшаму моцны, што я тут вырашаю, што вось я адных магу вызваліць, іншых магу ў той жа момант затрымаць, дэманструюцца такія крокі. Больш за ўсё яны баяцца што пачнуцца нейкія разважанні пра нейкую адлігу. Ім важна паказаць, што ніякай адлігі не запланавана, і якія б там перамовы з амерыканцамі не праводзіліся, яны ўнутрыпалітычнае жыццё ў Беларусі не закрануць. Ну, вось гэта сігнал. А гэтым разам ёсць вельмі неспрыяльны, не гледзячы ні на што, ёсць неспрыяльны знешнепалітычны кантэкст, які Лукашэнку прыходзіцца так ці інакш улічваць. З аднаго боку яго салідарнасць з Іранам, з другога боку ён размаўляе з Злучанымі Штатамі пра паляпшэнне стасункаў. У апошнім разам, калі Лукашенко выказваўся пра гэта гучала прыкладна так: ну хоць мы па-чалавечы прыстойна зрабілі для Ірана тое, што трэба было зрабіць, ну і хай сабе гэты Іран нейкім чынам, галоўнае для нас куды больш важнае, гэта стасункі са Злучанымі Штатамі, і там пайшла таксама адпаведная рыторыка. Зараз мы бачым, што не толькі Іран, разгортваюцца вельмі непрыемныя падзеі на Кубе. Не тое, што Лукашэнку там нейкім чынам цікавіць ужо гэтае кубінскае кіраўніцтва. Я думаю, што яму гэтае кубінскае кіраўніцтва прыкладна так жа паралельна, як і лёс іранскага кіраўніцтва. Асабліва не цікавіць яго гэтыя людзі, нічога там асабістага не было. Там Венесуэла ўсё ж таки быў трошкі іншы выпадак, а што тычыцца Ірана альбо Кубы, ну нейкіх там блізкіх стасункаў усё ж таки няма. Але ён бачыць амерыканскі ціск, ён бачыць гэтыя заявы Трампа, ну якія вельмі яму не падабаюцца у адносінах да падобнага рэжыма, што там Трамп кажа, што вось мы гэтага зменім і гэтага зменім, альбо ідуць публікацыі пра тое, ну Рубіо гэта сёння аправерг тое, што яны збіраюцца змяніць прэзідэнта Кубы, але ўсё ж таки увогуле гэтыя развагі яны Лукашэнку не падабаюцца. Асабліва не падабаецца і наратыў пра тое, што вось кубінскі ўрад пад ціскам амерыканцаў гатовы вызваляць палізняволеных, гатовы размаўляць пра новую знешнюю палітыку, гатовы размаўляць пра новыя стасункі са Злучанымі Штатамі. Ну узнікае пытанне, што вось калі там Злучаныя Штаты робяць гэта, так яны вось робяць тое ж самае у Беларусі. Яны там ціснуць, і яны тут
ціснуць. І калі вось ідзе такі кантэкст, што амерыканцы паўсюдна ціснуць і дасягаюць сваіх мэтаў, дасягаюць пэўных мэтаў на Кубе, дасягаюць пэўных мэтаў у Беларусі, калі будуць вызвалены палізняволены, ну гэты кантэкст Лукашэнку, канешне, непрыемны. Таму трэба яму дэманстраваць рашучасць, паказваць, што Куба Кубай, Іран Іранам, перамовы з амерыканцамі гэта патрэбна, але я па-ранейшаму моцны і вяду перамовы не на амерыканскіх умовах, а на сваіх. І вось тут мне вельмі цікава, наколькі ўсё ж такі гэта атрымаецца, потому что глядзіце, папярэднія перамовы, якія былі і сустрэчы, якія былі у таго ж самого Коула з Лукашэнкам, это было колькі 3 месяцы таму. Як на фоне чаго яны адбываліся, на фоне тэлефанавання Трампа Лукашэнку, на фоне там сустрэчы з Трампа з Пуціным, на фоне падораных запінак, на фоне такого прызнання Лукашэнкі нібыта роўным Трампу, там маладзец такі, вось я тебе паважаю, ты моцны лідер і гэтак далей. І што мы маем зараз? Гэтая сустрэча, калі яна адбудзецца, на фоне чаго яна будзе адбывацца? Мадура, Іран, Куба, вамі ўзгаданая, зусім іншая, дзе Трамп паказаў, так, хто-то тут, что-то тут майму слову супярэчыць, хтосьці там паводзіць сябе не так, як трэба ЗША, зараз мы будзем разбірацца і іншымі метадамі разбірацца. І тут мы маем прыезд Коула, спадзяюся, ён будзе сёння, не сёння, так заўтра, і ведаем твіт напісаны тым же самым Коулам, што прэзідэнт Трамп чакае не вызвалення не 18 чалавек, а больш за 1000. То бок на фоне іншага, на фоне іншых знешнепалітычных фактараў, у тым ліку будуць ісці гэтыя перамовы з іншым такой з пасылам. І што у Лукашенко, калі вось прыехаў чалавек з чаканнямі вызвалення 1000, а для Лукашэнкі ўзяць і вызваліць вялікую колькасць, нават не 1000, а хай там 500-600, гэта ўжо прыкмета чаго? Што ён паддаўся ціску? І што рабіць в этой сітуацыі? Каб і Трампа не абазліць, і, как говорится, і на стул сесці, і рыбку з'есці. Ну, трэба шукаць кампраміс Лукашэнку, будзе шукаць кампраміс. Я думаю, што вырашаецца пытанне наконт лічбы. Мне цяжка уявіць, што Кол з'явіцца ў Беларусі і нікога ў выніку не вызваляць. Ну тады гэта будзе сапраўды сур'ёзная праблема, якая амерыканцам вельмі не спадабаецца. Амерыканцам не падабаецца, калі з імі паводзяць такім чынам. Я просто звярну увагу на акалічнасці пачатку аперацыі ў Іране. Ну, вядома, што гэтая аперацыя была запланавана за працяглы час да гэтага. І падчас апошняга раунду перамоў, які быў, там была вельмі цікавая дэталь, калі не памыляюся, Wall Street Journal пра гэта пісаў, магчыма іншае амерыканскае выданне, можа Axios, ну не настолькі важна. То бок міністр замежных справаў Ірана Аракчы паводле публікацыі паводзіў сябе вельмі нахабна у адносінах да спецпрадстаўніка і, дарэчы, асабістага сябра Трампа Стыва Віткафа. То бок там былі абразаў там не было, але ён павышаў голас, ну я дазваляў сябе паводзіць вельмі недыпламатычна. Ну і ёсць такая гіпотэза пра тое, і мне ў выпадку Трампа я не выключаю, што вось гэтае стаўленне да асабістага прадстаўніка прэзідэнта Трампа, ды яшчэ і да асабістага сябра, ну зразумела, гаспадар Кол такого ўзроўня сяброўствам не можа ганарыцца, як можа ганарыцца гаспадар Уіткаф, але тым не менш, такія паводзіны ў адносінах да Уіткафа яны, напэўна, паўплывалі. Ну, выглядае так, што яны сапраўды паўплывалі на рашэнне пра тое, што з іранцамі ўжо больш перамоваў не будзе, і справа ідзе ў тым напрамку, у якім яна ідзе. Калі у Мінску з'явіцца Кол, я думаю, што ён калі з'яўляецца, яны просто выконваюць ті дамоўленасці, якія ўжо дасягнуты. Калі гэтыя
дамоўленасці будуць парушаны, і калі кол з'явіцца і нічога не будзе, ну тады Лукашенко могуць чакаць непрыемнасць. Ты можа амерыканцы будуць задумвацца сапраўды пра мэтазгоднасць далейшых стасункаў з ім. Але ўсё ж таки думаю, нічога такога не адбудзецца, бо Лукашенко зацікаўлены ў тым, каб усё працягвалася. Ён не жадае разрываць з амерыканцамі, і нават на знешнепалітычныя тэмы, калі выказваецца ў той ступені, каб асабліва не сапсаваць стасункі з амерыканцамі. Для мяне пытанне хутчэй у тым, якая будзе лічба. Я спадзяюся, што колькасць вызваленых будзе не меншая за 50 чалавек. Чаму? Чаму гэтая лічба? Справа ў тым, што зараз у кубінскім кантэксце гаворка ідзе менавіта пра тое, што бліжэйшым часам можа быць вызвалена каля 50 чалавек. Калі сапраўды гэта адбудзецца бліжэйшым часам, ну, можа стацца так, што Лукашенко вырашыць, што ён не будзе вызваляць больш, чым кубінцы. Каб не выглядала так, што вось ён яшчэ на яго яшчэ больш націснулі, чым на кубінцаў, і ён гатовы вызваліць больш. Але ўсё ж таки, хаця чым больш людзей выйдзе на волю, тым лепш, зразумела. Кожны чалавек, які выходзіць на волю, гэта ўжо вялікая добрая падзея. Спадзяюся, што і гэтым разам гэты візіт у гэтым сэнсе адбудзецца, і людзі выйдуць на волю. Ну, вы неяк самы пессімістычны прагноз па колькасці даеце, там нават які не вызначаецца нейкімі такімі асабліва ружовымі думкамі. Класкоўскі казаў пра 200, а вы вот ўсё ж таки занізілі ў 4 разы. Ведаеце, у мяне такія метады. Я сыходжу на... Звычайна я разглядаю перш за ўсё найгоршы. Гэта не найгоршы сцэнарый. Тое, што выходзіць 50 чалавек, это не найгоршы, калі не выйдзе ніхто. Вось. І зноў жа, трэба... Я падыходжу да гэтага вельмі асцярожна, і калі аптымізм, гэта ўсё добра, але зноў жа, калі сыходзіць з мінімальных магчымасцяў, то ўсё, што можа адбыцца, яно можа быць толькі лепш. Калі сыходзіш з таго, што будзе 200 чалавек, а ў рэшт выйдзе 50, напрыклад, то гэта недобра, гэта расчароўвае. А я не з тых людзей, якія зачароўваюцца. Вось, у гэтым сэнсе я вельмі спадзяюся на тое, што я памыляюся. Увогуле, з усімі тымі пессімістычнымі прагнозамі, з якімі я сыходжу, якія я раблю, мяне не задавальняе, калі яны збываюцца. Я не з тых людзей, якія там ходзяць і потым ганарацца тым, вось глядзіце, я казаў, што менавіта так дрэнна будзе, яно адбылося. Хай будзе ўсё толькі лепш. Калі мы сустрэнемся з вами наступным разам і Лукашенко вызваліць 1000 чалавек, я буду ў захапленні. Гэта будзе выдатна, і я хочу, гэта той выпадак, калі я з задавальненнем хочу памыліцца. Ну і на завяршэнне тады просто ваш прагноз, так, калі мы уже тут троху прагназуем, ўсё ж таки размовы ішлі, і Лукашенко сам даў падставы так разважаць на гэтую тэму, што вот калі гэтая група будзе, ужо ладно, не будзем казаць, колькі там ўсё ж таки іх будзе, але што ім дадуць магчымасць выбіраць, заставацца ці з'язджаць. Там ён таксама, правда, з пагрозай, мы з вами ўжо абмяркоўвалі гэтую тэму, з пагрозай сказаў, што але мы тут как бы створым усе умовы про тое, что вы самі там захочаце з'ехаць. Ну, я так перакладаю яго словы. Але што ўсё ж таки чакаць з гэтай нагоды? Ну і як працяг, ўсё ж таки шмат чаканняў, што амерыканцы свой гэты, ну, ціск, не ціск, там ці перамоўную дыпламатыю і здольнасці как бы скарыстаюць на тое, каб ўсё ж таки і на контрпрэсій пытанне пачало вырашацца, пра нейкае было зніжэнне іх ці што. Праўда, пакуль нічога станоўчага ў гэтым накірунку я не бачу, таму што вот нашага журналіста завочна ўжо затрымалі, Алексея Карпеку, журналіста, пра Кацярыну Воданосаву Вучыўлю, на якую завялі таксама крымінальную справу нібыта за апраўданне нацызма і гэтак далей. То бок прыкметаў няма, але якія прагнозы у вас? Я думаю, што амерыканцаў асабліва-то і не цікавіць гэтае пытанне, што адбываецца з тымі людзьмі, якіх вызваў.
вызвали, галоўнае што іх вызваляюць, ці застаюцца яны на тэрыторыі Беларусі альбо тэрыторыю Беларусі яны пакідаюць. Я не думаю, што для амерыканцаў гэта прынцыповае пытанне. Так, ці то, што мы бачылі апошнім часам, мы не бачылі ніякіх выказванняў амерыканцаў на гэты конт, што гэта непрымальная практыка прымусовых дэпартацый. Мы не бачылі нейкіх афіцыйных каментараў з амерыканскага боку наконт справы Міколы Статкевіча, калі ён спрабаваў застацца і ўвогуле і ў выніку ў Беларусі застаўся, і што адбылося ў выніку мы таксама, канешне ведаем. Вось, няма ніякіх інсайдаў на гэты конт, таму няма з майго пункта гледжання няма ніякіх пацверджанняў таму, што амерыканцаў гэтая справа нейкім чынам цікавіць. Для Лукашэнкі гэта іншае. Ён рыхтуецца, напэўна, да таго, што можа хтосьці і застанецца, што прыйдзецца пагадзіцца на тое, каб засталіся. Для Лукашэнкі гэта непрыемна, бо ён жа заўсёды падкрэсліваў, колькі гэтых акцыяў было, што тыя людзі, якіх ён вызваляе, што гэта ўсё ворагі, у іх месца для ў Беларусі няма, яны павінны ехаць туды, дзе знаходзяцца іх так званыя гаспадары, у Літву, Польшу і гэтак далей. Так што ў гэтым сэнсе для Лукашэнкі не прымушаць людзей пакідаць Беларусь, гэта свайго кшталту параза. Іншая справа, што ён можа атрымаць за тое, каб што можа згладзіць гэтую паразу. Хутчэй за ўсё, я думаю, што яны будуць по-ранейшаму ціснуць на людзей, каб яны з тэрыторыі не заставаліся на тэрыторыі Беларусі, каб яны з'язджалі. А калі яны ўсё ж таки вырашаць, што гэтым разам больш мэтазгодна ўсё ж таки людзей на тэрыторыі Беларусі пакінуць, у пэўным сэнсе гэта мае сэнс, бо зноў жа, калі адбудзецца ізноў і гэтым разам дэпартацыя, гэта яшчэ адзін аргумент на карысць таго расследавання, які ідзе ў міжнародным крымінальным судзе у Гаазе. Паказвае, што беларускія ўлады працягваюць гэтую практыку. Можа, у плане стратэгічным для Лукашэнкі мела б сэнс паводзіць сябе больш асцярожна. Напэўна, калі не будуць прымушаць, альбо не ўсіх будуць прымушаць, то будзе сказано, што вось беларускія ўлады прадэманстравалі яшчэ ўжо ў які раз іх так званы гуманізм. Што тычыцца агульнага становішча ў Беларусі, спынення рэпрэсій, іншае, у мяне няма адчування, што амерыканскі бок гэта нейкім чынам абмяркоўвае. Кол бачыць перад сабой канкрэтную задачу вызвалення палізняволеных, паляпшэння стасункаў, ягоная задача стварыць падмурак для таго, каб Беларусь больш шчыльна супрацоўнічала з Злучанымі Штатамі, так бы мовіць, па магчымасці гуляла на амерыканскім баку, прычым не толькі сама, але і разам з расійскай федэрацыяй. Вось у гэтым накірунку ён працуе. Ён не працуе над дэмакратызацыяй Беларусі, на жаль. Так, ніяк не закранули з вами тему вот все ж таки з міжнароднага крымінальнага суда. Коротко, бачыце перспектыву у гэтай справе? І зноў жа, я не юрыст, потому мне ацэньваць, наколькі там аўтаматычна справа дойдзе да таго, каб Лукашенко выдадзены быў ордер на арышт. Таму я пакінуў гэтае пытанне адкрытым, у гэтым сэнсе адкрытым. Тым больш, што я по-ранейшаму лічу, што гэтая гісторыя, усе гэтыя ордеры, апошнія ордеры на арышт, якія выдае міжнародны крымінальны суд, у любой з гэтых гісторый ёсць таксама палітычны чыннік, што палітыка, безумоўна, уплывае і на рашэнне міжнароднага крымінальнага суда. Калі для Лукашэнкі, ўсё ж таки, я, можа, і адкажу ў пэўным сэнсе на пытанне, але асцярожна, стрымана адкажу. Калі для Лукашэнкі знешнепалітычная кан'юнктура будзе неспрыяльнай, дык ёсць усе магчымасці, усе шансы ёсць на тое, што гэты ордер можа быць выдадзены. Таму я гэта не выключаю, і мне падаецца, што відавочны крок на гэтым напрамку ён зроблены. Дзякуй вялікі. На сёння мы развітваемся з нашим палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фрыдманам. Заклікаю ўсіх падпісвацца на яго тэлеграм-канал,
але найперш на яго YouTube канал, які ён робіць разам з блогером Алексеем Шабуневичем, адкажем за свет, так называется, экспресс каментары, анализ по падзеях у свеце от Александра Фридмана можна глядзець там, а можна безумоўна не пропускать наши стрымы на YouTube канале Еврорады. А для гэтага подписаться на наш YouTube канал, поставить падабаечку, націснуть на звоночек, расширывать, калі для вас это бяспечна, ну и падтрымаць нашу працу. Дякую вялікі, спадар Александр, до сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.